Про жанчыну можна гаварыць бясконца. Мінулае, сучаснасць і будучыня Беларусі неад'емна звязана з вобразам беларускай жанчыны. Беларуская жанчына – гэта не толькі прыгажосць і натхненне. Гэта мудрасць і цярпенне, гэта стойкасць і цягавітасць, гэта талерантнасць і мужнасць, гэта гераізм і патрыятызм. На ўвесь свет праславілі сваю радзіму Рагнеда і Ефрасіня Полацкая, Анастасія Слуцкая і Соф'я Гальшанская, Вера Харужай і Елена Мазанік, Дар'я Доврачева і Вікторія Азаренка, Александр Герасименко і Марина Васілеўская. Але мне хочацца сказаць пра нашых беларускіх жанчын словамі Ніла Гілевіча. Жанчыны вёсак беларускіх, вам я кланяюся уклонам самым нізкім за кожную іскрынку хараства, што зяе ў слове ад калыскі блізкім. Пачуеш вас, незманеных маной, і весялей глядзіш у твар эпохі. Для мяне прыкладам адданасці сваёй радзіме, сваёй працы, сваёй сям'і з'яўляецца моя мамачка Ольга Анатольевна. Гэта вялікая працаўніца і светлы чалавек. Яна кожны дзень спяшаецца на ферму, даглядаць сваіх цялятак, паспявае і са сваёй гаспадаркай управіцца, і на гародзе ўсё расце і квітнее. Ні мінуткі не пасядзіць, бо ў лесе чакаюць грыбы і ягады. А самае галоўнае, яна мама 4 дзяцей. А мама можа ўсё і ўсё ўмее. Аблашыць, адратуе, зразумее. Яна і немагчыма ўсё зробіць, і да апошняга ўздыху будзе побач. Нават па-за межах сусвету вандруе зорачка крылатай следам. Кожная мама – гэта апора і падтрымка для сваіх дзяцей і сям'і, сваёй роднай дзяржавы, нашай Беларусі.